Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Якія беларускія словы жывуць у свядомасці і падсвядомасці мінчукоў? Гэтым разам Кацярына выйшла на паляванне з рэквізітам у руцэ. Памаранчавы колер восені. Менавіта восенню саспявае ўся садавіна. І вось гэта таксама. Сёння мы запыталі ў мінакоў, як гэта называецца па-беларуску і што значыць даць гарбуза. Не, сённяшняя тэма не звязаная са старажытным кельцкім звычаем Хэллоуін. Яна звязаная толькі з беларускім ураджаем, а яшчэ з беларускім рытуалам. Але па парадку. Тыква. А па-беларуску? Ай, не знаю. Тыква. А па-беларуску? Я не помню как. Што ж, мужчынская частка рэспандэнтаў гэтым разам нам слаба дапамагае. Жанчыны дадаюць больш аптымізму. Што гэта такое? Тыква, Як гэта называецца па-беларуску? гарбуз, По-русски знаю. Гарбуз. Праўда, апошняя рэспандэнтка не дужа ўпэўненая. Што такое кавун тады? Так. Попалась. Ды не папалася. Кавун – гэта плод таго ж сямейства гарбузовых, але зялёны і ў сярэдзіне чырвоны ды саладзейшы за гарбуз. Не можна блытаць беларускі гарбуз і расейскі арбуз. Хаця абодва словы цюркскага паходжання, пазычаныя у каго, ад крымскіх татараў ці ад кыпчакоў полаўцаў, а туды ў цюркскія мовы слова трапіла хутчэй за ўсё з персыцкай, дзе азначае асліны агурок. Некаторыя прыпаміналі ўвесь арсенал пладоў сямейства гарбузовых, і патрэбная была падказка. На белорусский не помню. Якія ёсць варыянты ў вас? Можа, нешта такое прыпамінаеце? На кавун это арбуз. Не помню, как такого будет. А што такое гарбуз? А, гарбуз, тыква, да, точно. тыква, А па-беларуску? кавун. Да? Нет, Што такое гарбуз? это гарбуз кавун, наверное. Нет, гарбуз это дыня. Подождите, гарбуз это дыня, а это кавун. Нет? Гэта гарбуз. И это гарбуз. Ну, извините. Кавун гэта арбуз па-руску. А гарбуз тогда что? Понятно. Ага, узгадалі і трэці від – дыню. Дарэчы, у 20-е гады у нас нават у батанічнай тэрміналогіі ужываўся лацінізм малён. Хаця, зрэшты, цяперашнія палякі дыняю завуць акурат тое, што мы гарбузом. А гэтая спадарыня сапраўды шматмоўная. Падобна на кавун, але гэта не кавун, не ведаю. А хто гэта? Што гэта? Па-расійску тыква, па-ангельску пампкін, а па-беларуску не ведаю. А ці чулі вы такое слова гарбуз? Так, чула. Як вы думаеце, які гэта можа быць? Гарбуз, кавун гэта па-рускі арбуз, а гарбуз это штосьці іннае. Можа гэта? Не? Так, гэта і ёсць гарбуз. І беларусы, дакладней беларускі, такія суворыя, што выкарыстоўваюць гарбуз у крайне важным сямейным рытуале. А што такое даць гарбуза? Што гэта значыць? Ну да. А што такое даць гарбуза? Не знаю, не помню. Як вы думаеце, што можа значыць выраз даць гарбуза? Такі фразеалагічны выраз даць гарбуза. Вырастет, наверное. А вогці, адразу відаць, што гэтыя мужчыны шчаслівыя. Яны ў сваім жыцці проста не нарываліся на такі аблом. Між тым, выраз «даць гарбуза» ёсць у беларускай класычнай літаратуры. Скажам, у Караткевіча сюжэт дзікага палявання караля Стаха наогул завязаны на гэтым выразе. Малады шляхціц Алесь Варона, адзін з галоўных герояў, і гэта пра яго. А ну скажыце, ці не было ў вас ніякіх падазрэнняў наконт вароны? Варона сватаецца да Яноўскай, атрымлівае гарбуза і пасля, каб адпомсціць, пачынае выкідаць жарцікі з дзікім паляваннем. Шаноўныя гледачы, спадзяюся, ужо успомнілі, што ж азначае гэты выраз, ну а пасярод вуліцы гэта ўспомніць, па праўдзе, цяжэй. А ці ведаеце вы такі выраз даць гарбуза? Што ён значыць?
Ой, вы знаете, что у меня когда-то в деревне у родителей были, но не такие миниатюрные, у нас большие. Там хорошие семечки были, там бабушка вкусную кашу с них делала. Спадарыня мае прывязанасць да зямлі, прычым такую паэтычную, сакавітую, эстэтычную у сямейнай традыцыі. Але народны звычай не прыпомніла. І ўсё ж. А ці ведаеце вы такі выраз даць гарбуза? І што ён значыць, гэты фразеалагізм? Ну, как я помню, так это когда-то приходили сваты в деревне раньше, да, и если невеста не хотела этого жениха, она выносила как бы ему гарбуза. Вось гэта давала яму. Ну, наверное, такое, да. Даць гарбуза, што ён можа значыць такі выраз? Ну, можа, калі дзяўчына адмаўляе хлопцу, тады дае гарбуза яму, можа, гэта так? Так. Згод. А пакажыце, як гэта выглядае. Ну, не ведаю, трэба нагой пнуць, але шкада гэтага гарбуза. Не буду гэтага рабіць, можа, кагось іннага спросіць яшчэ. Ну, выкатвае, можа, вось так робі. З дзвярэй выкатвае, ну, можа, так. Браво! Памятаеце, гэта тая спадарыня, якая на пачатку нават ангельскі пампкін называла, пакуль журналістка падвяла яе да гарбуза. Але фразеалагізм «даць гарбуза», як высвятляецца, не проста ведае, а нават нюансы рытуалу. Прычым з розных рэгіёнаў Беларусі нам апавядае і паказвае. Сапраўды, у выпадку адмовы жаніху дзяўчаты не толькі давалі гарбуз сватам-няўдачнікам, а і выкочвалі яго насустрач, разбівалі перад імі на дробныя кавалачкі, давалі гарбуз з выразанай сярэдзінай, выносілі звараны гарбуз, клалі згатаваны гарбуз у воз сватам. На заходнім Палессі бытуе змадыфікаваны выраз гарбуза з пякла. Хаця кажуць, што па праўдзе таго гарбуза цяпер і пячы не абавязкова. Ну што ж, атрымліваецца, што чалавек можа забыцца на назву батанічнай культуры і плада. Але выраз жыццёва важны, ну, ва ўсякім разе, як дзявочы інструмент адшываць лішніх хлапцоў, з генетычнае беларускае памяці сцерці аказалася цяжкавата.